Кароткі быў яго жыццёвы век. Ён выміраецца 25 гадамі. Многія літаратары ў такім узросце толькі пачынаюць тварыць. Ён жа закончыў. І зноў пабачыў я сялібы, дзе леты першыя прайшлі. Там сцены мохам параслі, вясёлкай адлівалі шыбы. Усё ў пылу, і стала мне так сумна, сумна ў цішыні. Толькі надпіс Вераніка, і толькі надпіс Вераніка. У адзінай прыжыццёвай паэтычнай кнізе Максіма Багановіча «Вянок» ёсць цыкл над назваю «Мадонны», куды ўваходзіць і паэма «Вераніка». У эпіграфе да паэмы творца напісаў: «Яна – выдумка маёй галавы». Але ці сапраўды гэта была выдумка? Ці не існавала Максімова Вераніка ў рэальным жыцці паэта? Стаў хлапчына ля дзяўчыны, каламыйку грае, на дзяўчыніны істужкі нешта пазірае. Ды не так ён на істужкі, як на тыя вочы, як на тыя, браце, вочы, што цямней ад ночы. Максім вучыўся ў апошніх класах гімназіі, калі пазнаёміўся з сям'ёй свайго аднакласніка Рафаіла Какуева. Дома ў Какуевых заўсёды былі госці. Гучала музыка, дэкламавалі літаратурныя творы. Юнак пачаў вельмі часта бываць у гэтай сям'і, бо знайшоў там утульнасць, цепліню, дружную кампанію равеснікаў і каханне. Анна, старэйшая сестра Рафаіла, была душой дома, стройная, з тонкім тварам, цёмнымі вачыма, прыгожымі валасамі і мілай усмешкай яна зачаравала Максіма. Ва ўсіх гераінях паэта сталі яўна прачытвацца рысы Ганны. Мяркуюць, што менавіта яна натхніла юнака на напісанне знамянітага раманса. Зорка Венера ўзышла над зямлёю, светлыя згадкі з сабой прывяла. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера ўзышла. З гэтай пары я пачаў углядацца ў неба начное і зорку шукаў. Ціхім каханнем к табе разгарацца з гэтай пары я пачаў. Максім Богданович першым на Беларусі стаў распрацоўваць класічныя еўрапейскія формы верша. Так ён адкрыў беларусам санет. Санет – 14-радковы верш, у якім дзве першыя страфы маюць па 4 радкі і дзве апошнія па 3. Трыялет складаецца з 8 радкоў, прычым першы, чацвёрты, сёмы аднолькавыя. Верлібрам добра пішуцца філасофскія вершы, бо ён не мае рыфм. Мне доўгае расстанне з вамі, чырні ад вашых чорных кос. Чаму ж нядобры час прынёс мне доўгае расстанне з вамі? Пабледнеў ад горкіх слёз, і трыялет пачаў словамі. Мне доўгае расстанне з вамі, чырні ад вашых чорных кос. Паэт нараджаецца не аднойчы. Ён нараджаецца мільёны разоў, зноў і зноў, ва ўсё новых і новых сваіх чытачах. Так нечакана узышоўшы на літаратурным небасхіле, зорка Максіма Богдановича асвятліла самае істотнае – праўду. Праўду ў тым, што беларускім словам можна расказаць не толькі пра сялянскае жыццё, а перадаць самыя вытанчаныя пачуцці, заключыўшы іх у еўрапейскія формы верлібра, санета і ронда. Я хотел бы споткаться с вами на улице, у тихую синюю ночь, и сказать:
Вы бачылі гэтыя буйныя зоркі? Ясныя зоркі Геркулеса. Да іх ляціць наша сонца, і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор.